Гэтым разам, як і ў першы раз, я тут да плоту падышоў вельмі павольна, максімальна няспешна і асцярожна, бо тут па-за гэтым плотам знаходзіцца казёл. Я не ведаю, што за гэта такая парода казлоў, агрэсіўныя яны ці не, але ўсё ж такі я вырашыў дзеяць максімальна асцярожна. Нам яшчэ, слава богу, дасталіся траваядныя казлы. Вы толькі уявіце сабе, што было б, калі казлы былі б не траваяднымі, а драпежнікамі. Это з іхным характарам. Так ім проста спакойна, мірна. Ёсць сваё сена, ёсць сваю траўку. Але ўсё роўна характар, канешне, у казлоў вельмі такі упарысты. Такі няпросты. Ну і ўвогуле з дзікімі жывёламі, траваяднымі і драпежнікамі заўсёды паводзьце сябе максімальна ціха і максімальна асцярожна. Это можа вам спасці жыццё. Дарэчы, тут яшчэ алень пайшоў. Маленькі, а рыкае ён так громка. На всю тэрыторыю чутна.